У Хойніцкім раёне прокуратура праверыла выкананне заканадаўства ў сферы жывёлагадоўлі. Увагу надалі ўмовам утрымання і кармлення буйной рагатай жывёлы. Недахопаў аказалася нямала. На 6 фермах раёна выяўлена парнае ўтрыманне нованароджаных цялят у індывідуальных доміках. Пры гэтым недахоп падсцілачнага матэрыялу, што пагражае рэспіраторнымі захворваннямі. На адной з ферм знайшлі больш за 10 пашкоджаных прылад для выпойвання цялят. Грубае парушэнне тэхналагічнага працэсу кармлення. Асобная праблема – адсутнасць належнага абсталявання і санітарных умоў у радзільных аддзяленнях. Не ўсе гаспадаркі забяспечылі належны парадак правядзення лячэбна-прафілактычных мерапрыемстваў, вакцынацыі і прафілактыкі ад паразітаў. По результатам проверки прокурор Хойникского района внес в райисполком представление, в котором потребовал устранить нарушение законодательства. Акт надзора исполнен. Руководителями предприятий исключено парное содержание новорожденных телят в индивидуальных клетках-домиках. Произведена вакцинация животных. К дисциплинарной ответственности привлечен 21 сотрудник. Навядзенне парадку ў сельскай гаспадарцы застаецца на асаблівым кантролі органаў пракуратуры Гомельскай вобласці.